У Дзеркаўшчыне адбыўся парафіяльны адпуст. Традыцыйны фэст адбываецца тут 9 мая на ўрачыстасць Святого Мікалая. Працавала паштальёнам 39 гадоў, заўсёды видела касцёл і радуюся тым, што не трэба ехаць дзе-небудзь, што ў нас у Дзеркаўшчыне і парафіяне такія дружныя, такія адданыя веры. З руін восстановілі касцёл. І сёння ў нас вялікае свята. Пасля вайны новая ўлада забрала плябанію на школу. У гэтым касцёле мяне хрысцілі. Яшчэ я з 50-го года мяне хрысцілі. Ксёндз яшчэ быў макшэцкі такі. Вот. Ну, а тады хадзіў у школу. Тут, дзе цяпер ксяндзы жывуць. У гэту была дзеркаўская школа. Восьмігодка. 8 гадоў сюды ў школу адхадзіў. А тады, помню, як уже ксёндз памёр, яшчэ званілі, аж у Стурушчыне чуваць было за 4 кіламетры. Пасля смерці ксяндза Макшэцкага касцёл закрылі і зрабілі тут склад збожжа. Скасавалі гэтыя ступенькі, усходкі і бульдозерам і завазілі на машинах зярно сюды, ссыпалі на хранение. Вот. Потому что, нечисть это, не хочу вспоминать, коммунисты гэтыя. Аднаўленне касцёла чвэрць стагоддзя таму стала для вернікаў знакавай падзеяй. А як ужо аднавіўся касцёл наш, такая радасць, усіх запрашаем, многа адкуль з другіх парафій прыязджаюць. Святую імшу узначаліў ксёндз Антон Лагунёнак, пробашч суседняя Канстанцінова, які некаторы час працаваў у Дзеркаўшчыне. На богаслужэнні прысутнічалі пробашч парафіі ў небашэсця пана ў Дзеркаўшчыне ксёндз Андрэй Кулік, глыбоцкі дэкан ксёндз Мікалай Ціхановіч, ксёндз Іван Кароткін, вікарый з Глыбока, пробашч парафіі ў Празароках ксёндз Дмітрый Радзько, ксёндз Віталь Галец, які зараз служыць ва Ўшачах, а перад гэтым некалькі гадоў працаваў тут, у Дзеркаўшчыне. Святары судзіла айцы францішкане Яраслаў Банасяк і Ян Хернік, а таксама дыякан Олег Хмылко з Глыбока. Слова да вернікаў прамовіў ксёндз Мікалай Ціхановіч. У гаміліі ён паразважаў над выказваннем Хрыста, што калі робіш дабро, хай твая левая рука не ведае, што робіць правая. У якасці прыкладу ён прывёў жыццё святого Мікалая, які жыў у 3-4 стагоддзях. Гэта адзін з найбольш шанаваных святых як у каталіцкай канфесіі, так і праваслаўнай. Ён прывёў прыклады, калі святы таемна дапамагаў людзям. Напрыканцы казання ксёндз Мікалай узгадаў словы папы Францішка, які ён прамовіў на заканчэнне года Божай міласэрнасці. Заканчваецца год міласэрнасці, зачыняюцца святыя дзверы, але не павінны зачыняцца дзверы нашых сэрцаў. Завяршылася святая імша літаніяй да святого Мікалая і працэсіяй вакол касцёла. Але на гэтым свята ў парафіі не закончылася. Вернікаў чакаў яшчэ канцэрт класічнай музыкі, які адбыўся ў рамках праекта «Віцебскі арганны шлях». Як адзначыў пробашч парафіі ксёндз Андрэй Кулік, лепшыя музычныя творы складаліся менавіта для праслаўлення Бога. Найлепшыя музычныя творы, класічныя творы заўсёды былі прысвечаны праслаўленню Бога, упрыгожванню літургіі касцёльнай, поэтому у гэтым самім і ёсць ужо весь адказ. Чалавек сваёй пабожнасці і рэлігійнасці імкнуўся праславіць Бога не толькі тэкстамі архітэктурнымі нейкімі будынкамі ў выглядзе прыгожых храмаў, касцёлаў, базылік, але таксама тым, каму Бог даў талент музычны, пісалі прыгожыя класічныя творы, таксама гэтым праслаўляючы Бога. Выканаўцаў прадставіў адзін з кіраўнікоў праекта Владзімір Правілаў, сябра праўлення Саюза музыкальных дзеячаў. Для вернікаў сыграла скрыпічнае трыа ў складзе Александры Савіных,
Юліі Сабалеўскай і Марыі Кашкур. Калі яшчэ могуць простыя людзі у Дзеркаўшчыне пачуць такую музыку, ну, тут не таму, што не жадаюць артысты ехаць, а таму, што ёсць эканамічныя такія ўмовы, якія не дазваляюць прыехаць сюды, ну, невыгадныя, гэтак далей. Але музыку добрую павінны ведаць усе, чуць усе, і таму мы заняліся такім праектам. Ксёндз Андрэй не згодны з меркаваннем, што вясковыя людзі не любяць і не разумеюць класічнай музыкі. Трэба ламаць стэрэатыпы проста-напроста. І не жыць шаблонамі, што гарадскія любяць адно, вясковыя людзі любяць іншае. Сапраўды могуць быць нейкія такія меркаванні, звязаныя з спосабам, ладам жыцця, з тымі рэчамі, якімі мы займаемся штодзённа. Але я думаю, кожны з нас мае свой духоўны мір, духовны свет, ён патрабуе яго карміць, падтрымліваць. А бліжэйшы канцэрт праекта «Віцебскі арганны шлях» адбудзецца ў глыбокім 11 чэрвеня на ўрачыстасць Святой Тройцы. Запрашаем!